Вітаю вас, дарагія сябры, у студыі Навом Гальперович, за гукарэжысёрскім пультам Ларыса Мараева. І сёння наша чарговая сустрэча, якая прысвечана сёння святу. Я хочу ўсіх павіншаваць. У панядзелак не так часта бывае, што трэба віншаваць са святам, але сёння свята, прафесійнае свята захавальнікаў старажытнасці, міжнародны дзень музеяў. І, канешне, я ў першую чаргу віншую з гэтым святам маю сённяшнюю госцю Васіліну Валерыевну Міцкевіч, галоўнага захавальніка фондаў музея Якуба Коласа, мемарыяльнага музея Якуба Коласа, музея яе прадзядулі. Гэта праўнучка Якуба Коласа. Мы з ёй сустракаліся ў праграме «Суразмоўцы» па тэлебачанні, хто бачыў. Ну, вось сёння мы будзем гаварыць пра музейную справу, пра тыя навіны, якія ёсць у музеі песняра нашага Якуба Коласа. Добры дзень. Добрый дзень, паважаныя слухачы. Мне сёння вельмі прыемна быць разам з вамі на хвалях канала «Культура беларускага радыё». Ну што ж, па-першае, міжнародны дзень музеяў. Міжнародны дзень музеяў адзначаюць у больш як 150 краінах. Вось зараз у Беларусі дзейнічае каля 160 музеяў, сярод якіх гістарычныя палацава-паркавыя ансамблі, сярэднявечныя замкі, сядзібы, дамы вядомых асоб, а таксама утульныя тэматычныя міні-галерэі. За мінулы год яны прынялі звыш 6 мільёнаў гасцей. Вось сярод іх музей, мемарыяльны музей, сядзіба музей Якуба Коласа. Мы пра музей гэтым часам якраз будзем гаварыць. Я нагадаю нашим слухачам, што вы з намі можаце трымаць сувязь праз СМС нумар 1029. Ну і ў першую чаргу, Васіліна Валерыевна, што уяўляе сябе музей сядзіба Якуба Коласа? Музей сядзіба Якуба Коласа – гэта унікальны музей для нашай сталіцы і ўвогуле для ўсёй Рэспублікі Беларусь, бо размешчаны ён у тым будынку, дзе жыў, працаваў Якуб Колас. Гэта адзін музей, які мае статус мемарыяльнага і літаратурнага музея нашай сталіцы. Калі мы заходзім у музей, мы можам адчуць тую атмасферу, якая царыла ў Коласавым доме. Пабачыць ты пакоі, ты інтэр'еры, па якіх хадзіў класік, і ўвогуле адчуць тую атмасферу, якую ён тварыў свае творы, пісаў трылогію на ростанях, Рыбаковых, хату, вершы, артыкулы і гэтых далей. І, канешне ж, пачуць цікавыя расповеды нашых экскурсаводаў пра жыццё і творчасць нашага песняра. Но мне б таксама хацелася расказаць аб тым, што сёння сапраўднае свята для ўсіх музейных супрацоўнікаў. Гэта свята музеяў было арганізавана ў 1977 годзе Міжнародным саветам музеяў, і у нашай рэспубліцы яно пачало адзначацца шырока, так, недзе каля 15 год таму. І ў гэты дзень мы не толькі святкуем, у гэты дзень мы таксама яшчэ і плённа працуем, бо звычайная праца, рабочы графік музея, ён падоўжаны. Мы працуем і ўвечары, і таксама ў начныя часы. Вось пра ноч музею мы падрабязней пагаворым. Гэта заўсёды цікава, гэта такая новая форма, якая прыжылася. І ў Беларусі, канешне, шмат людзей, якія чакаюць ноч музеяў, но сёлета, на жаль, не могуць людзі ў гэтую ноч, так сказаць, прысутнічаць у музеях. Але, канешне, самае галоўнае, што тое свята і тыя каштоўнасці, якія захоўваюць нашы музеі, яны дапамагаюць нам, кожнаму з нас, адчуваць гісторыю нашай краіны. І вось калі мы гаворым пра музей Якуба Коласа, то гэты музей 4 снежня 1959 года адчыніў дзверы для сваіх першых наведвальнікаў, і у вас напрыканцы гэтага года, напрыканцы, дакладней, мінулага года быў якраз юбілей. Так, гэта была вельмі значная для нас падзея. Мы святкавалі яе, і, на маю думку, мы вельмі добра адзначылі юбілей музея, бо да гэтай падзеі было
былі прымаркаваны шэраг мерапрыемстваў, артыкулы ў прэсе, у СМІ, інтэрв'ю па радыё. І, канешне, нам было вельмі прыемна пачуць віншаванне ад нашых калег-музейшчыкаў. Ну, а што датычыцца музейнай ночы, пра якую вы казалі, вы сапраўды маеце рацыю, што менавіта ў гэты дзень музейныя супрацоўнікі працуюць больш актыўна. І, канешне, самая галоўная задача музейшчыкаў – гэта захаванне гісторыка-культурных каштоўнасцяў, якія мы захоўваем. Аднак у наш час гэта не толькі захаванне, яшчэ і папулярызацыі. Якраз такі ў музейную ноч мы актыўна займаемся менавіта гэтай справай. І кожны год кожны музей стараецца прадставіць сваю праграму, свае мерапрыемствы. Кожны раз гэта нешта новае, чым мы стараемся здзівіць нашых наведвальнікаў, далучыць іх да тых гісторыка-культурных каштоўнасцяў, якія мы захоўваем. Я вот усё падводжу, каб мы пра ноч музеяў, гэта было такім эксклюзівам, каб мы пра яе расказалі, таму што я ведаю, што у вас вельмі шмат цікавага чакаецца ў гэтую ноч музеяў. А крыху ўсё-такі я хочу сказаць, што для тых нашых слухачоў, якія магчыма, ну, не былі ці жывуць не ў сталіцы, што гэта, як вы сказалі, гэта тое месца, дзе жыў Якуб Колас, але яшчэ і сядзіба, гэта двор. Вось Якуб Колас любоўю пісаў пра сваю сядзібу ў вершы з майго летапісу. Стаіць моя хата між хвой кучаравых і купіна жыта на клумбе пры ёй. Свая ў мяне пожня і дрэўцы і травы, пляцоўка і двор свой, і я сабе свой. Вось яблыня расце, пасаджаная Якубам Коласам, так? Так, гэта адзін з самых маіх любімых вершаў, бо наш музей вылучаецца яшчэ і тым, што мы не толькі мемарыяльны дом, а яшчэ і мемарыяльная сядзіба, і можна прайсці тымі сцежкамі, якімі хадзіў Якуб Колас, убачыць тыя дубы, якія ён пасадзіў у гонар сябе і члену сваёй сям'і. У нашым музеі мы збіраемся аднавіць і тую купіну жыта, пра якую вы так выдатна працытавалі у вершы Якуба Коласа. Мы таксама збіраемся зрабіць такі праект, калі нашы наведвальнікі будуць гуляць менавіта па сядзібе, каб у іх там тэлефонах ці планшетах таксама ўзнікала інфармацыя аб тых месцах, дзе хадзіў Якуб Колас, што ён тут рабіў. Гэта будзе неяк як праграмаванне мінулай рэальнасці. Вось, напрыклад, яны будуць сядзець каля вяза улюблёнага месца Якуба Коласа і змогуць адразу ўбачыць той фотаздымак, дзе Якуб Колас сядзіць, напрыклад, са сваім унукам Андрэем ці са сваім сябрам. І, канешне, гэта ўражвае, бо ты адразу уяўляеш, што вось тут хадзіў класік, ён быў тут побач, а зараз і ты знаходзішся у гэтым месцы. Гэта вельмі натхняе і ўражвае. Вось, таму я думаю, што... А гараж яшчэ ёсць? Ой, так, таксама, да, ёсць гараж, у нас ёсць планы па гаражы, у нас там зараз дзейнічае экспазіцыя, аднак мы хацім яе трошачкі змяніць і пашырыць, і можа рэалізаваць праекты, аб якіх мы пакуль што не будзем казаць, бо гэта сакрэт, но я думаю, што ў хуткім часе у сродках масавай інфармацыі з'явіцца і аб гэтым інфармацыя. Ну, Василиса Валерьевна, я ведаю, што вам хочацца хутчэй расказаць пра ноч музеяў. Дарэчы, міжнародная ноч музею гэтым разам у некаторых музеях ужо адбылася ў лічбавым фармаце. Большасць устаноў запрасіла тых, хто традыцыйна любіць падыхаць на карціны, падысці да карцін, да экранаў, смартфонаў і камп'ютараў. Нацыянальны гістарычны музей упершыню паставіў фолк-оперу спектакль аб Усяславе Чарадзею у сваіх залах. За дзействам у прамым эфіры сачылі сотні беларусаў. Літаратурны музей Петруся Броўкі правёў онлайн-экскурсіі па пакоях народнага паэта БССР. Ну, вось, а як ноч музеяў пройдзе вот сёння у музеі Якуба Коласа? Так, гэта музейная ноч праходзіць у незвычайным для нас фармаце, у онлайн-фармаце, як і ў большасці музеяў. І мы стараліся падрыхтаваць такія цікавыя мерапрыемствы для нашых наведвальнікаў. У сацыяльных сетках, а таксама на YouTube-канале нашага музея, які мы прэзентуем менавіта сёння, мы прадставім шэраг
ролікаў. Таксама ў сацыяльных сетках будуць праходзіць гульні, напрыклад, «Агадай твор Якуба Коласа». Мы таксама прадставім казачны квест па экспазіцыі нашага музея ад імя Сымона Музыкі, галоўнага героя аднайменнай паэмы Якуба Коласа. Мы таксама пакажам онлайн выстаўку Анатолія Беляўскага, нашага беларускага мастака, і да гэтай выстаўкі мы спецыяльна зрабілі відэаэкскурсію па яго майстэрні. Нашы гледачы змогуць бачыць шмат усяго цікавага, чуць тую атмасферу, у якой ствараліся тыя карціны, якія акурат яны бачылі на нашай онлайн-выстаўцы. А таксама нашы супрацоўнікі падрыхтавалі вельмі цікавую віктарыну, менавіта вось што датычыцца гэтай часткі нашага праекту. Ну а мне б хацелася расказаць аб тых праектах, якія рэалізавала я, аўтарам якіх я з'яўляюся. Адзін з іх гэта праект, які мы рэалізавалі сумесна з музеем гісторыі беларускай літаратуры. Праект прысвечаны юбіляру гэтага года, класіку беларускай літаратуры Уладзіміру Семёновичу Караткевічу. Справа тым, што ў музеі Якуба Коласа захоўваецца вельмі многа матэрыялаў, і, канешне, мы ж стараемся ўсё ж такі выставіць тое, што звязана перш за ўсё з Коласам, паказаць яго асобу, яго дзейнасць, яго творчасць. І некаторыя матэрыялы застаюцца па-за увагай нашых наведвальнікаў, а яны часам вельмі цікавыя. Вось зусім нядаўна я ўдзельнічала ў онлайн-чытаннях раману Уладзіміра Караткевіча у музеі гісторыі беларускай літаратуры, і гэта мяне натхніла на тое, каб паглядзець, што мы захоўваем у фондах музея Якуба Коласа. І тое, што я знайшла, меня вельмі ўразіла, і гэта паслужыла асновай для стварэння відэароліка аб стасунках Якуба Коласа і Уладзіміра Караткевіча. Уявіце сабе, што каля 70 год назад малады паэт Уладзімір Караткевіч адважыўся напісаць класіку беларускай літаратуры Якубу Коласу, вядомага паэту, пісьменніку на Беларусі, свой ліст, у якім прасіў даць ацэнку яго творчасці і зрабіць вырак, ці варта яму прадоўжваць. Ну, гэта проста унікальна, і Караткевіч дае ацэнку сваёй творчасці, ну і вельмі так хораша звяртаецца да... І што Канстантин Михайлович адказаў яму? Ну, я думаю, што ён адказаў, бо Караткевіч яшчэ даслаў і сшыткі са сваімі творамі, са сваімі вершамі, са сваімі апавяданнямі. Адзін з іх вельмі цікавы, ён носіць назву «Казкі і легенды маёй радзімы». Вось нашы гледачы мелі магчымасць пагартаць гэты сшытак Караткевічаў, у якіх не толькі знатаваны гісторыя нашай краіны, у казках і легендах, а таксама яшчэ і гісторыя беларускай літаратуры. Я думаю, што Колас падтрымаў Уладзіміра Караткевіча, бо ён заўсёды падтрымліваў маладых талентаў, маладых аўтараў. Аб гэтым шмат сведчанняў у фондах нашага музея. Ну і Колас сам займаўся фальклорнымі запісамі падчас свайго навучання ў Нясвіжскай настаўніцкай семінары, і адзін з яго сшыткаў, якім каля 120 гадоў мы таксама паказалі нашым гледачам. Я лічу, што гэта вельмі цікава. І яшчэ адзін цікавы ліст знайшлі, калі Караткевіч віншаваў класіка з юбілеем, таму я думаю, што ён абавязкова яму адказаў. На жаль, гэтых адказаў у фондах нашага музея няма. Но такі шчымлівы ліст, у якім ён піша, што вы проста не ўяўляеце, што вы для Беларусі, што вы для нас значыце, і што вось тое, што вы пасеялі, застанецца, нікуды не зыдзе, не прападзе, мы пойдзем тую сцяжынку, якую вы праклалі разам з Коласам і Купалам. А мне асабіста было вельмі прыемна даведацца, што першы верш Караткевіча, які выйшаў у друку, ён прысвечаны менавіта Коласу, майму прадзеду. Гэта для мяне было сапраўднае адкрыццё, таму я думаю, што і нашы гледачы з увагай паглядзяць гэты невялікі відэаролік. Ну і хацела б я таксама расказаць аб яшчэ адным нашым унікальным праекце, якую мы спецыяльна прадмеркавалі для ночы музеяў. Гэта наш аўтарскі праект, які мы прадстаўляем менавіта сёння у ноч музеяў. Кожны год кожны музей стараецца паказаць тое, што ён ніколі не дэманстраваў. Ну, гэтым часам і мы вырашылі паказаць спальны пакой Якуба Коласа, бо ён для тых, хто быў у нашым музеі, яны разумеюць, што ён скрыты ад вачэй наведвальнікаў. Там столькі ўсяго цікавага, столькі рэчаў, якія звязаны з Якубам Коласам. Дарэчы, ёсць і радыёпрыёмнік, які Якуб Колас вельмі любіў слухаць. Радыё амаль у кожным пакоі яго дома, гэта ўбачыць кожны з нашых наведвальнікаў.
Любіў ён слухаць народную музыку, царкоўныя спевы. Я думаю, што ўвогуле тэма «Колас» і радыё, яна вельмі цікавая, можа, з каналам «Культура беларускага радыё» мы Так, таксама была у нас на зробім сустрэчы, вы і рассказывали. такі цікавы праект, дзе можна будзе пачуць і голас Коласа, тых людзей, якія былі з ім знаёмы, яго творы, вершы і гэтак далей. Но акрамя таго, што мы паказалі пакой Якуба Коласа, мы таксама расказалі аб снах Якуба Коласа. Но гэта тэма, ёй ніколі ніхто не займаўся. Я думаю, што нашым слухачам і гледачам будзе цікава даведацца, што ж сніў класік беларускай літаратуры. І не толькі ён сам, аднак яшчэ і героі яго твораў. Я пра ўсё не буду расказваць, аднак пра самы цікавы сон я вам все ж таки раскажу, каб вас зацікавіць. У дзённіку Коласа ёсць такі запіс, што сёння я сніў Льва Толстога. І можа, варта было б запісваць і сны, бо яны вельмі цікавыя. І я ў сне помню, што ён таленавіты геніяльны пісьменнік, і ён мне прысніўся ў дваякім вобразе маладога, пабрытага чалавека і старога з барадою. І ён выказвае такое пажаданне Коласа, што мне б таксама хацелася сустрэцца і з Дастаеўскім. Выключны просто сон. І хачу таксама пра яшчэ адзін цікавы факт расказаць, што Колас любіў рускую літаратуру, добра ведаў і Пушкіна, і Лермонтова, перакладаў. І вось перакладаючы Палтаву Пушкіна, аб гэтым таксама вельмі мала людзей ведаюць. Ён вельмі доўга перакладаў адзін радок. Ціха украінская ноч. Ніяк не мог ён перакласці, і пераклад прыйшоў да яго у сне. Лагодная украінская ноч. Вось аб гэтых снах і розных снах коласавых герояў мы раскажам сёння у начны час у рамках нашай акцыі «Музейная ноч» у доме Якуба Коласа. Василина Валерьевна, а прадзед вам снится калі-небудзь? Ой, ведаеце, мне не пашчасціла ў гэтым плане, бо прадзед мне ніколі не сніўся, і ўвогуле я вельмі рэдка бачу сны, аднак калі бачу, то часам гэтыя сны і неяк збываюцца. Вось. Я думаю, што вось прысніцца калі-небудзь Якуб Колас, конечно, калі Константину Михайловичу прысніўся Лев Толстой, вось хацеў ён пабачыць Дастаевскага, вот якраз як задаў бы яму пытанне у сваёй праграме суразмоўцы, з кім бы вы хацелі пагаварыць, ён бы якраз адказаў бы на гэтае пытанне. А ўсё-таки скажыце, вось спальны пакой, конечно, гэта такое інтымнае месца, і вот сёння гледачы змогуць убачыць вось гэты спальны пакой Якуба Коласа, так? Так, спальны пакой Якуба Коласа, ён вельмі маленькі, утульны, але вельмі цёплы і просты. І ён вельмі характарызуе Якуба Коласа, бо ён сам па сабе быў чалавекам вельмі сціплым. І вось калі заходзіш туды, гэта звычайна не бачна для нашых наведвальнікаў, то абапал ад дзвярэй вісяць партрэты тых людзей, якія ніколі не былі ў гэтым доме, дзе жыў класік беларускай літаратуры Якуб Колас, тых людзей, якія заўсёды былі ў яго ў сэрцы і ў душы. Гэта фотаздымак яго жонкі Марыі Дзмітравны і яго сына Юры, які загінуў падчас Другой сусветнай вайны. Ну а з тых рэчаў, якія мы прадставілі, ёсць адзін вельмі цікавы падарунак ад Міхася Ланькова, які ён прывёз з Злучаных Штатаў Амерыкі. Нашы гледачы змогуць убачыць прадмет, які Колас зрабіў сам, самастойна. Гэта таксама цікава, і я думаю, што такіх прадметаў вельмі мала. Змогуць убачыць такія прадметы, напрыклад, як халат, у якім хадзіў Якуб Колас, падарунак пісьменнікаў Казахстана, тапачкі Якуба Коласа. Ну і яшчэ адзін вельмі цікавы прадмет, падарунак яму на 70-годдзе, такую шкатулку-скрыню з карыснымі выкапнямі, такі, можна сказаць, пласт ці скрын яго роднай старонкі Мікалаеўшчыны, таму вось родная зямля яго малой радзімай заўсёды была побач з Якубам Коласам, неяк, напэўна, яго грэла, сагравала, таму ён стаіць у спальным пакоі класіка. Шмат чаго яшчэ там знаходзіцца, глядзіце нас у сацыяльных сетках, і вы даведаецеся пра гэта, не толькі зможаце ўсё ўбачыць сваімі ўласнымі вачамі.
Дзякуй. Я нагадаю нашим слухачам, што сёння мы гутарым з Васілінай Валер'евнай Міцкевіч, вось галоўным захавальнікам музея сядзібы Якуба Коласа, за гукарэжысёрскім пультам Ларыса Мараева, і вы можете з намі звязвацца па СМС нумар 1029. І вось, Васіліна Валер'евна, ну вось, калі гаварыць пра тое, что вот дом сядзіба, спальный покой, вот мы только что говорили про яблыню, про вось двор. Вы ж вот з дзяцінства жылі заўсёды побач з гэтым домом, так? Ваше дзяцінства прайшло побач з домом Якуба Коласа, так? Так, яшчэ я памятаю маленькая, калі я бегала па тых сцежках, па якіх хадзіў Якуб Колас, і, напэўна, тады я ведала, што гэта класік беларускай літаратуры, гэта мой прадзед, я гэтым ганарылася, хоць яшчэ была вельмі маленькая. Аднак адчуванне таго, што вось ты праходзіш тымі сцежкамі, ты можаш дакрануцца да таго дуба, які пасадзіў Якуб Колас, яно прыйшло, напэўна, не так даўно, вось толькі зараз. Калі ты працуеш і займаешся спадчынай Якуба Коласа, ты пачынаеш разумець, як гэта каштоўна, як гэта варта, не толькі для цябе асабіста, аднак і для ўсіх прыхільнікаў беларускай літаратуры. Гэта, канешне, вельмі значна, і таму я вельмі люблю сваю працу. Як я смяюся, што я заўсёды знаходжуся на працы, нікуды адтуль не сыходжу, бо мой дом якраз знаходзіцца недалёк ад сядзібы Якуба Коласа. І, канешне, гэта унікальная магчымасць зранку прачнуцца, выйсці на балкон і ўбачыць той дом, дзе жыў Якуб Колас, паслухаць салаўёў, якія так цудоўна спяваюць у яго садзе, ўбачыць прыгожыя кветкі, яблыню, якую ён пасадзіў. Ну, гэта проста унікальныя магчымасці. Нельга нават словамі перадаць тое, што ты адчуваеш. Ну вось, тым не менш, вы ж пасля школы паступілі на факультэт філасофіі і сацыяльных навук у БДУ, абаранілі кандыдацкую дысертацыю па сацыялогіі, і вось усё-таки вот фамільная, так сказаць, паклікала вас, паклікала прафесія, паклікала постаць Якуба Коласа. Ведаеце, я ніколі не думала, што я буду працаваць у музеі. Аднак, заканчваючы БДУ, дзе, дарэчы, Колас працаваў, я вырашыла пайсці далей і пайсці ў аспірантуру дзеля таго, каб у мяне была магчымасць выкладаць. Бо вы добра ведаеце, што абодва мае дзядулі, Якуб Колас і яшчэ адзін мой прадзед Янка Маўр, яны былі выкладчыкамі, цудоўнымі выкладчыкамі. Калі Колас працаваў і ў пачатковай школе, ў беларускім педагагічным тэхнікуме, БДУ, такім чынам ён прайшоў усе ўзроўні адукацыі. Вось, мне вельмі прыемна было, што я працягваю традыцыю, якая закладзена ў нашай сям'і, бо ў кожным пакаленні нашай сям'і ёсць настаўнік. І калі Колас выкладаў беларускую мову, мая бабуля выкладала тэорыю механізмаў і машынаў у політэхнічным інстытуце, такая нежаночая спецыяльнасць. Дзядзька мой выкладае беларускую мову у політэхнічным БНТУ зараз. Маці выкладала матэматыку, ну а я сацыялогію. Таму неяк працягваем традыцыі, но ўсё ж такі, канешне, працаваць зараз у музеі для мяне вельмі цікава, таму што я магу папулярызаваць тую спадчыну, якую пакінуў мне мой прадзед. Ну і коласазнаўствам займаюцца таксама іншыя вашы родныя, бо першым дырэктарам музея быў Даніла Міцкевіч, гэта ваш дзядзя родны, дваюродны. Так, і вось Вера Данілаўна займаецца, так сказаць, вот доследамі, вот шукае матэрыялы, звязаныя з маці, з жонкай Якуба Коласа, так сказаць, і много-много вот іншых матэрыялаў, і ваша маці, і пра Янку Маўра, і пра Якуба Коласа. То есть для вас, для вашай сям'і гэта стала вот такой, ну, прафесійнай дзейнасцю. Так, для нас гэта, можна сказаць, сямейная справа, і гэта адчуваецца, бо многія людзі здзіўляюцца таму, што
мы так добра ведаем свае карані, сваю сям'ю, свой радавод, бо не кожны гэтым зараз не кожны чалавек, не кожнаму чалавеку пашчасціла гэта ўсё ведаць. Мы стараемся, мы вывучаем, і, канешне, для нас гэта сямейная справа, бо менавіта даследаваннем творчасці Якуба Коласа займаўся і мой дваюродны дзед Даніла, і мой дзед Міхась, які вельмі многа мне расказваў, які адзін з самых выдатных людзей, які дэкламуе творы Якуба Коласа, які вельмі любіў сустракацца са школьнікамі, маладым пакаленнем і вось нясці ім слова Коласа, расказваць аб тых цікавых падзеях, якія адбываліся ў яго жыцці. Но магу сказаць, што кожны член нашай сям'і, ён па адукацыі не з'яўляецца філолагам, вось тымі людзьмі, якія займаюцца даследаваннем коласавай спадчыны. Я вось, напрыклад, сацыёлаг, маці мая матэматык, але кожны са свайго боку з нейкага, можа, цікавага падыходу, які, можа, філолагі бы і не заўважылі, працягваюць папулярызаваць і знаёміць актыўна беларусаў з той спадчынай, якую пакінуў нам і Якуб Колас, і Ян Камаур. Ну, дарэчы, вось калі гаварыць пра вось тую спадчыну і тое ваша, ну, скажам, сямейнае, тое, што ў вас ёсць, гэта у першую чаргу, хоць вы сказалі, што не філолагі, але жыве беларуская мова і беларуская літаратура, беларуская культура для вас, ну, з'яўляюцца такімі важнымі чыннікамі, так? Так, канешне, бо нельга любіць Коласа неяк па асобку. Ён частка беларускай літаратуры, беларускай культуры, і, канешне, каб уяўляць, што ён з'яўляецца для Беларусі, каб уяўляць яго месца ў беларускай культуры, трэба ведаць і кантэкст, трэба ведаць і іншых аўтараў, напрыклад, і Купалу, і Быкава, якіх я таксама вельмі люблю, творы якіх з задавальненнем чытаю. Гэта ўсё вельмі важна, і, канешне, мы павінны ўсё гэта ведаць. Ну, я ведаю, што вось вы займаецеся тым перыядам Канстанціна Міхайлавіча, калі ён быў у Ташкенце. Гэта якраз вот Узбекістан, калі ў час вайны ён вымушаны быць там у акупацыі, дакладней кажучы, ён вымушаны там быў у эвакуацыі. Ну, тэма Якуб Колас і Узбекістан – гэта адна з тых тэм, якой я цікаўлюся. Ужо даўно я аўтар некалькіх артыкулаў пра жыццё і творчасць Якуба Коласа ва Узбекістане, пра яго стасункі з рознымі узбекскімі пісьменнікамі. І, канешне, Узбекістан сыграў вельмі вялікую ролю ў жыцці Якуба Коласа, бо ён даў яму прытулак у цяжкі час вайны суровай, і большасць твораў, які ён напісаў, менавіта твораў ваеннай тэматыкі, былі напісаны ім ва Узбекістане. Вось зусім недаўна мы святкавалі Дзень перамогі, і у нашым музеі, у дзяржаўным літаратурным мемарыяльным музеі Якуба Коласа мы зрабілі выстаўку, прысвечаную гэтай падзеі. Частка выстаўкі была у залах нашага музея, аднак большую частку інфармацыю мы выставілі на наш сайт у выглядзе онлайн выстаўкі, якую нашы ўсе чытачы, наведвальнікі нашага сайта змогуць убачыць, пачытаць. Дарэчы, хацела б сказаць, што вось такі онлайн-фармат, ён мае таксама не толькі свае мінусы, но з мінусаў гэта тое, што мы не можам бачыць нашых наведвальніках, пачуць іх пытанні, бачыць іх зацікаўленыя вочы. А з плюсаў гэта тое, што, канешне, музей цягам года праводзіць шэраг мерапрыемстваў, шэраг выставак, і пасля таго, як адна скончылася, яна знікае ў небыт, а онлайн-выстаўкі даюць магчымасць захаваць гэты цікавы матэрыял на доўгі час, і нашы наведвальнікі час ад часу могуць звярнуцца да той ці іншай выстаўкі, якая праходзіла, можа, некаторы час назад да гэтага. Акрамя гэтага, онлайн-выстаўкі таксама дазваляюць паказаць большую колькасць матэрыялаў, якую часам мы проста не маем магчымасці выставіць у нашых экспазіцыйных залах. Ну, вось пра выстаўку Коласа ў Узбекістан хацела б расказаць, што яна атрымалася такая вельмі цёплая і прысвечана была Дню перамогі. Мы расказалі сям'і Якуба Коласа, аб тым, што ён страціў і сына Юрыя, і свайго лепшага сябра неўзабаве пасля Дня перамогі.
пайшла ў нябыт яго спадарожніца яго жыцця, жонка Якуба Коласа. Ну і таксама расказалі пра творы ваеннай тэматыкі, пра яго вершы, паэмы, пра тое, чым ён ваяваў, бо ён таксама стаяў, можна сказаць, ваяваў з нямецка-фашысцкімі захопнікамі, ваяваў сваімі творамі і заклікаў беларусаў, чырвонаармейцаў да замагання. Гэта, я думаю, што гэта вельмі цікава пачытаць і даведацца пра гэта. Ну, вось, дарэчы, зараз у вас экспануецца выстава «Шаржы». «Шаржы» гэта што за выстава? Так, у нашым музеі мы стварылі цікавы праект, выстаўку, якую я лічу выстаўку унікальнай, бо над ёй я працавала вельмі доўга, і неяк ідэя з'явілася таксама знянацку. Мы вырашылі паказаць Коласа смешным, іранічным і нечаканым, бо звычайна з падручнікаў па беларускай літаратуры ён глядзіць на нас такім сур'ёзным, сталым, такім, як і павінен выглядаць класік беларускай літаратуры. А мы паказалі яго зусім іншага боку, іранічным, смешным. Мы знайшлі вялікую колькасць шаржаў беларускіх мастакоў, расійскіх мастакоў, якія былі намаляваны на Коласа, і ведаеце, яны такія смешныя, яны незвычайныя. Колас паказаны зусім з іншага боку, напрыклад, з вудаю, шчупаком за плячыма, перад ім ідуць героі, галоўныя героі яго твораў. Я спадзяюся, што нам удалося паказаць гэты праект вельмі цікава, бо з кожным шаржам звязана некая цікавая гісторыя, якую мы стараемся расказаць і падаць. І мне вельмі прыемна яшчэ і тое, што улічваючы такую сітуацыю, якую зараз склалася ў нашай краіне, немагчымасць большасці наведвальнікаў прыйсці да нас у музей, мы выставілі гэты матэрыял на партале «Беларусь сёння». Вельмі вялікі тэкст з тымі малюнкамі, фотаздымкамі, якія змогуць і зараз онлайн убачыць і пачытаць усе нашы наведвальнікі. Ну што ж, гэта таксама вельмі цікава. Вось, дарэчы, Александр нам задае пытанне толькі што. Вось па СМС ён выйшаў на нас. Ці захоўваў Якуб Колас прыхільнасць да хрысціянскай веры за савецкім часам? Ведаеце, гэта вельмі складанае пытанне. Увогуле, ёсць такія дадзеныя у фондах нашага музея, што Коласа сям'я, яна была веруючая, і, канешне, яны служылі ў пана Радзівіла. І ёсць сведкі аб тым, што Коласа нават хрысцілі, была ў яго і хросная маці. Аднак, канешне, у савецкія часы нельга было расказваць аб сваёй веры, нельга было выкарыстоўваць слова Бог. І вось, напрыклад, працуючы над Сымонам Музыкам, якога мы зусім нядаўна выдалі без цэнзуры, можна заўважыць, што у гэтым творы было выразана каля 60-50 разоў слова Бог. І ўвогуле у гэтым творы ёсць вялікая ода Богу, якая засталася амаль невядомай для большасці прыхільнікаў творчасці Якуба Коласа. Яна дадзена ў каментарах у поўным зборы твораў. Таму я думаю, што Бог у Коласа быў у сэрцы і ў душы, і гэта выражалася ў яго любові да прыроды, да навакольнага света. Проста такі быў час, што аб гэтым немагчыма было казаць, аднак чытаючы яго творы, разумееш, што Колас все-таки вельмі добра ставіўся і да людзей, і неяк так светла. І, канешне, ён усе гэтыя каштоўнасці, якія закладзены верай, ва ўсіх ён ведаў. Духоўнасць, канешне, духоўнасць, яна не можа не прысутнічаць у творчасці наших класікаў, у творчасці любога творцы, тым больш, што і духоўнасць, і слова духоўнасць, оно цесна звязана якраз з гэтым высокім паняццем. Скажыце, музей гэта не толькі экспанаты. Музей гэта людзі, которые там працуюць, і вось ваш стрыечны дзед, так сказаць, значыць,
Даніла Канстанцінович пачынаў гэта ўсё стварэнне музея. Вось што вы можаце сказаць сёння свята пра тых музейных работнікаў, якія працавалі і працуюць сёння у музеі Якуба Коласа? Канешне, музей гэта перш за ўсё не толькі фонды, аднак і тыя людзі, якія працуюць і з фондамі музея, на экспазіцыі, вядуць экскурсіі. Музей гэта і калектыў. І сярод тых людзей, якія аддана працавалі ў музеі Якуба Коласа, варта спомніць Марыю Шыпаровну Далідовіч, якая жонка нашага знакамітага пісьменніка Генрыха Далідовіча, якая ўсё жыццё прысвяціла працы у навукова-асветніцкім аддзеле нашага музея. Гэта, канешне, і былы галоўны захавальнік нашага музея Антаніна Михайловна Гарон, якая таксама ўсё жыццё працавала і беражліва зберагала фонды песняра, якая мне перадала ўсю яго спадчыну. Гэта таксама адзін з самых старых на сённяшні дзень супрацоўнікаў нашага музея Наталья Александровна Шувагіна-Адамович, дачка усім вядомага Алеся Адамовіча, якая якраз працуе ў фондах і з'яўляецца захавальнікам кніжняга фонду, кніжнай спадчыны песняра, спецыялістам менавіта ў гэтай сферы, якая можа расказаць пра любую кніжку Якуба Коласа, калі яна была выдадзена, перадавалася, што і такога цікавага і каштоўнага. Но мяне вельмі радуюць, што ў наш музей прыйшлі новыя супрацоўнікі, бо вы ведаеце, што зусім нядаўна у нас змяніўся дырэктар. Зараз наш музей узначальвае Александр Васильевич Храмы. І я вельмі рада, што прыходзіць... Рэчы, былы дырэктар Зінаіда Мікалаевна адпрацавала там таксама. Да, таксама ўсё жыццё яна вельмі многа зрабіла для музея, вельмі многа цікавых праектаў рэалізавала. За ўсё гэта мы ёй, канешне, вельмі ўдзячны. Аднак прыходзяць і новыя людзі, якія таксама стараюцца ўнесці сваю лепту ў захаванне гісторыка-культурнай спадчыны песняра. З'яўляецца з прыходам новага калектыва, у нас прыйшлі і маладыя людзі да нас працаваць. З'яўляюцца новыя падыходы, нейкія новыя праекты, якія наша кіраўніцтва зараз падтрымлівае. Ну, напрыклад, я вельмі рада, што у асветніцкі аддзел прыйшла Вольга Наважылава, якая па адукацыі з'яўляецца журналістам. Яна піша проста цудоўныя тэксты для нашага сайта і увогуле ў прэсу. Вельмі рада прыходу Александра Крыжевіча, які таксама рэалізуе цікавыя праекты. Ён гісторык па адукацыі. Бачыце, у нас у музеі сабраліся гісторыкі, журналісты, сацыёлагі і філолагі, і таму кожны са свайго боку неяк можа цікава падаць спадчыну Якуба Коласа і прадставіць свой асабісты падыход. Ну і, канешне, Ірына Михайловна Казловіш, якая даволі давно ўжо працуе, больш за 10 год у музеі, і таксама вельмі доўга працавала над рознымі цікавымі праектамі, над музейнай ноччю ўжо больш за 10 год. Такім чынам у нас і традыцыі неяк захоўваюцца, но і прыходзяць новыя людзі, якія неяк новае дыханне, новыя веянні, новыя праекты, і гэта вельмі радуе. Ну, дарэчы, калі гаварыць пра тое, што вот сёння сучасны музей, гэта не толькі экспазіцыя. Вось ва ўсім свеце зараз вот шырыцца такі музейны новы рух. Музеі становяцца больш такімі мабільнымі, музеі становяцца больш такімі, вось, ну, скажам, на паказ не толькі таго, што вот пад шклом ляжаць, так сказаць, матэрыялы, экспазіцыі, яны становяцца інтэрактыўнымі. І, напэўна, вось сённяшні час, калі вось вы таксама выходзіце в інтэрнэт, ён, можа быць, як это не парадаксальна гучыць, у некаторым сэнсе паспрыяў вось тым новым падыходам да музейнай справы. Не, канешне, у апошні час мы стараемся рэалізоўваць нейкія інтэрактыўныя праекты, інклюзіўныя праекты, у якія будуць уключаны наведвальнікі. Яны не толькі прыйшлі, паглядзелі, аднак яшчэ і прапусцілі гэта ўсё праз сабе. Напрыклад, ну вось пасля экскурсіі вельмі цікава задаваць пытанні, рабіць нейкія апытанкі, ці ўключаць, напрыклад, нашых наведвальнікаў у нейкія тэатралізаваныя прадстаўленні, або проста даць магчымасць
нешта зрабіць самому. Ну вось, напрыклад, я вам гаварыла аб тым, што ў рамках музейнай ночы мы кожны год стараемся зрабіць нейкія новыя мерапрыемствы, каб зацікавіць нашых наведвальнікаў, і старых, і новых. Аднак, напрыклад, у нас ёсць акцыя, якая штогод праходзіць у музеі. Гэта напісанне нейкіх пажаданняў там пяром класіка, пяром Якуба Коласа. І гэта вельмі цікава, бо кожны чалавек, які прыйшоў да нас ноч музею, можа патрымаць у руках пяро Коласа, пяро, якім ён пісаў сваю трылогію на Ростані, Хрыбакову хату, вершы. І можа для некага гэта пакажацца нецікавым, а для ўсіх тых, для каго беларуская літаратура ў сэрцы і ў душы, гэта сапраўды падзея, якая застанецца ў яго сэрцы, у яго памяці на доўгі час, бо спагадзіцеся, не кожны дзень вы трымаеце в руках рэчы, якія трымаў, якімі карыстаўся Якуб Колас. Ну вось на кшталту нешта такога інклюзіўнага, інтэрактыўнага, гэта заўсёды вельмі цікава, і гэта тое, што запомніцца і далучыць нашых наведвальнікаў да спадчыны Якуба Коласа. Ну, музей Якуба Коласа, ён славіўся яшчэ заўсёды тым, што гэта было месца цікавых самых розных мерапрыемстваў. І ў музей прыязджалі госці з радзімы Якуба Коласа. Дарэчы, музей мае філіялы? Так, у нас некалькі філіялаў, якія працуюць у родным краі Пецняра, на Стаўбцоўшчыне. Гэта некалькі аб'ектаў, якія вельмі цікавыя, якія маюць сваю аўтэнтычнасць. Вось, напрыклад, сядзіба Ласток, якая знаходзіцца, напэўна, на Водшыбе, туды вельмі цяжка даехаць, аднак гэта ўсё ж такі варта зрабіць. Вось, напрыклад, бачыла фотаздымкі ў Фейсбуку Віктара Шніпа, які там менавіта на сядзібе. Ён вось неяк гэта праз сябе ўсё прапусціў і напісаў пра тое, што гэта адзіная сядзіба, якая захавалася аўтэнтычная, якая помніць сям'ю Якуба Коласа, помніць самого Коласа. Вось ён хадзіў па гэтых сцежках, дакранаўся да гэтай хаты, сядзеў у ёй, неяк разважаў, чуў спевы птушак у акаляючым яго лесе. Гэта таксама вельмі цікава, і цікава наведаць і нашы іншыя філіялы, і Альбуць, і Акіншыцы, і Смольню, дзе адбылася... Гэта па шляхах жыцця Якуба Коласа. Так, дзе адбылася першая сустрэча Якуба Коласа і Янкі Купалы. Гэта, натхняе, і я лічу, што кожны сапраўдны беларус павінен наведаць і радзіму Якуба Коласа, і радзіму Янкі Купалы, і радзіму Васіля Быкова, і Рыгора Барадуліна, бо гэта ўсё наша спадчына, і гэта сапраўды вельмі цікава, тое, што павінен ведаць кожны сапраўдны беларус. Дарэчы, вось на радзіме Якуба Коласа, вось у гэтых філіялах працавалі і працуюць людзі таксама звязаныя з сямействам Якуба Коласа. Так, адзін з супрацоўнікаў, якога я вельмі паважаю, Софія Пятроўна Міцкевіч, наша родзічка. Яна проста цудоўна праводзіць экскурсію па філіялах нашага музея. Яна чытае на памяць такія ўрыўкі з яго твораў, урыўкі з вершаў, расказвае, як гэта ўсё было там пры жыцці Якуба Коласа і яго сям'і, што гэта не можа проста не ўражваць, і ты разумееш, што чалавек жыве там, на радзіме Якуба Коласа, і так як яна пра сям'ю Коласа, пра карані, пра нашы сядзібы не можа расказаць ніхто. Мне запомніліся яшчэ экскурсіі дзядзька Юрка, якія праводзіў, ён на памяць чытаў таксама паэму Якуба Коласа, і ўвогуле гэтыя месцы вельмі такія рамантычныя, цікавыя, і штогод каласавіны, штогод наведвальнікі музея і госці, навукоўцы, пісьменнікі бывалі на гэтых месцах, у гэтых месцах, і рабілі вось такія цікавыя падарожжы. Да, штогод у нашых музеях у нашым музеі мы праводзім канферэнцыю каласавіны, дзе ўсе наведвальнікі, все ўдзельнікі, даследчыкі могуць падзяліцца сваімі ведамі, сваімі даследаваннямі ў галіне каласазнаўства. Таксама мы выязджалі все разам на радзіму Песняра, бо
канешне, ўсім тым, хто упершыню трапіў, можа, у наш музей, хто прыехаў з-за мяжы, ім было вельмі цікава паглядзець не толькі на той дом, дзе жыў класік беларускай літаратуры тут, у Мінску, у сталіцы, аднак і там, дзе прайшло яго дзяцінства, папрасціць тымі ж сцежкамі, дзе ён хадзіў разам з членамі сваёй сям'і. Ну і паслухаць, канешне, нашых выдатных экскурсаводаў, якія проста выключна цытуюць Коласаву новую зямлю і расказваюць пра род Коласа. Ну што ж, дзякуй вялікі. Я думаю, што ўсё-такі вот гэтыя цяжкія часы пройдуць, і музей зноў напоўніцца жывымі людскімі галасамі, што будуць цікавыя сустрэчы, будуць цікавыя паездкі. Я жадаю поспехаў вам у працы. Я віншую вас з міжнародным днём музеяў і нагадаю нашым слухачам, што сённяшнім госцем нашай праграмы у прамым эфіры канала «Культура» была Васіліна Валеріевна Міцкевіч, галоўны захавальнік фондаў музея Якуба Коласа. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.